Няўжо сталася так, што не чыніць зла іншаму гэта ўсяго толькі пазіцыя, адна з многіх, прычым састарэлая. А ў нас, маўляў, плюралізм. І ніхто больш не верыць словам Хрыста з Нагорнай казані. Усё тое, што ты хочаш, каб іншыя людзі рабілі табе, тое і ты рабі ім. Ніхто ўсур'ёз не прымае катэгарычнага імператыву Канта, стаўся да іншых людзей так, як хочаш, каб яны ставіліся да цябе. Пра неабвержны сэнс чаго пісаў Васіль Быкаў. Няўжо ўсё, што адбываецца з табой, залежыць толькі ад абставінаў, ад тых зменлівых карцінаў жыцця, у якія ты воляю лёсу трапляеш з галавой? Вось Беларусь, твая краіна, тут ты дома і свой. А вось Рэспубліка Беларусь, дзяржава. Тут ты не супадаеш з агульнай лініяй. Вось мытня, дзе ты працуеш ужо шмат гадоў. А вось арганізаваная злачынная група на мытні. Вось амерыканка, валадарка, суд і прысуд, турма. Карціны мяняюцца як тантамарэскі. Тантамарэска – гэта і ёсць карціна з адтулінай для твару. Вы, напэўна, бачылі такія стэнды ў парках ці на курортах. Падстаўляеш свой твар у адтуліну, і ты ўжо ўдзельнік таго, што там адбываецца. Фатограф робіць здымак на памяць. Вось ты ў казачным лесе, а вось у судовай клетцы. Вось ты рыцар на ўздыбленым кані, а вось сярод вязняў калоніі. Вось ты ў абранай прафесіі, а вось у дзяржаўнай сістэме. Перабіраючы здымкі, міжволі задумаешся, дзе тая рыса, калі ты гэта ты з уласнага выбару, а калі тантамарэску для цябе выбраў нехта іншы. І так пачынаючы ад самай першай тантамарэскі, прыходу на гэты свет. Судовы працэс ашмянскіх мытнікаў пачаўся ў лістападзе 16-го году і скончыўся ў лістападзе 17-го. Вялікая ўвага да яго тлумачыцца тым, што ініцыяваў працэс сам прэзідэнт. І тым, што на лаве падсудных апынулася ажно 58 чалавек. А яшчэ тым, што адзін з іх знаны ў Беларусі краязнаўца і асветнік Алесь Юркоіць. У партызанскім судзе 11 падсудных. 5 з іх у клетцы і ў турме. 6 пад хатнім арыштам. Яны прызналі віну і супрацоўнічаюць са следствам. У суд прыязджаюць з дому, могуць хадзіць на працу. Падсудным інкрымінуюць хабар і пагражае вялікі турэмны тэрмін. Перад пачаткам прызнанты стаяць у калідоры кучкай. Тут сама адвакаты, сваякі і сябры непрызнантаў, якіх прывозяць сюды з валадаркі і якія чакаюць працэсу ў ніжняй турме Дому правасуддзя ў стаканах. У пэўны момант калідор перакрываецца кратамі, і за імі мы бачым, як непрызнантаў у кайданках заводзяць у залю, пры кожным 2 ўзброеныя канваіры. Наступнымі ўжо з гэтага боку кратаў і ў іншыя дзверы заходзяць у залю ўсе астатнія, у тым ліку і мы, каго тут называюць прысутствуючымі. Мы не бачылі Юркоіця 20 месяцаў, увесь гэты час ён сядзеў у следчым ізалятары. Але, мабыць, важней, што ён упершыню за гэты час пабачыў нас. Вітаемся вачыма, нехта крычыць: «Алесь, трымайся!» Пракурор чытае абвінаваўчае заключэнне, даты, назвы фірмаў, хто каму, колькі, сотні эпізодаў. Разглядаю прысутных у кайданках. Звычайныя з выгляду мужчыны, крыху за 40, усе з вышэйшай адукацыяй, усе сямейныя, без судзімасці. Спакойныя, дружалюбныя. Што яны робяць у клетцы, у аўтазаку, у турме? Чаму іх 5 ахоўваюць 10 міліцыянтаў? Яшчэ невядома, колькі людзей у цывільным з дроцікам ад навушніка за каўняром. Гэтыя ўсе ахоўнікі дачыняюцца міжсобку з мацярком, замест адэкватнасці адстароненасць і гатовасць атакаваць. Не фотографировать, не разговаривать.
Калі мае вочы сутыкаюцца з вачыма міліцыянта, ягоныя адразу заплываюць плеўкай, як у курачкі. Масавы працэс мытнікаў у краіне не першы і не апошні. Для чаго яны? Калі хабарніцтва на мяжы і сапраўды стала сістэмай, дык трэба мяняць сістэму, а не ладзіць перыядычна гэтыя сумныя шоу. Паэт і шоумен Сева Сцебурака упэўнены, што без культурніцкай дзейнасці Юркойця тут не абышлося. Занелюбіў яго раённы кадэбіст. Усе гэтыя помнікі і памятныя шыльды, беларуская мова, маштабныя скульптурныя пленэры і бясконцыя госці, прэзентацыі, лекцыі па школах, усё, што ён ладзіў па-за працай, кадэбісту муляла. Цягаў і цягаў ён Юркойця на прафілактычныя гутаркі, пасля арыштаваў і асабіста завёз у Менск, чаго асабіста мог і не рабіць. Вёз і ўсю дарогу прыгаворваў. Папаўся, маўляў, дагуляўся. Уяўляю сабе такі быкаўскі сюжэт. Пасля гэтага кадэбіст на падвышэнне пайшоў у вобласць.